беларускай палітыкі не жаночы твар. Ці трэба цяпер у гэтую фразу паводле першай нобелеўскай лаўрэаткі з Беларусі Святланы Алексіевіч дадаць дзеяслоў быў у беларускай палітыкі быў не жаночы твар да 11 верасня. На гэтае пытанне дае свой адказ Лявон Вольскі ў новым выпуску дуэту Саўка ды Грышка. Яшчэ ў нас кабеты, што маюць сродкі, маюць мэту. Вось у парламенце цяпер дзвюх нашых маеце, я спадзяюся, хопіць ім імпэту. Но тут не абайціш без крычыкі, што ж вы лечыць ў палічыку? Ну прашлі вы ўсё ў парламент, всё равно вас абламаюць, вы же самі панімайце сілічыку. Сканападскай не слухайце высаўку спеў дурацкі, але відайце рады, но вядзіце там парадак у балоце з імшылых пцеўдафракцый. Ну, часам у Беларусі пытаюцца, навошта ўвогуле парламент, калі ёсць прэзідэнт, што могуць зрабіць дзве дэпутаткі ў палаце прадстаўнікоў, ці будуць вынікі выбараў 2016 прызнаныя захадам. Пра гэта перадача, у якой сёння ўдзельнічае Юры Дракахруст і на відэасувязі ў менскай студыі Александра Дынько і Віталь Цыганкоў. Таксама сёння ў праграме «Голас народу». Навошта парламент, калі ёсць прэзідэнт? Парламент – это такой же законодательный орган, как и прэзідэнт. Ну як? Трэба ж кантраляваць і прэзідэнта, і другую ўладу. Пасля СССР 25 гадоў незалежнасці галасы беларускіх бацькоў-заснавальнікаў тых, хто спрычыніўся да стварэння незалежнай Рэспублікі Беларусь. У гэтым выпуску Зянон Пазняк. Незалежная дзяржава важней, чым улада. Дзяржава дае матрыцу для развіцця нацыі, а не ўлада. І калі ёсць дзяржава, будзе і ўлада. Улоў сеціва. Што хвалявала беларускі інтэрнэт на гэтым тыдні? Паважаныя гледачы, тэма сённяшняй перадачы – паласатыя выбары. Назіральнікі АБСЕ адзначылі прагрэс, але прызналі іх неяк словамі несвабоднымі, несправедлівымі. Упершыню з 2004 году з'явіліся дзве дэпутаткі дэмакратычных перакананняў, але дэмакратычная апазіцыя не святкуе перамогу. Акцыя пратэсту ў Менску пасля галасавання сабрала паўтысячы чалавек, толькі паўтысячы, але нікога не арыштавалі. Ці можна хоць пра нешта на гэтых выбарах гаварыць без агаворак? Гэта рытарычнае пытанне. А вось пачнем мы з пытання сапраўднага. Чаму, на ваш погляд, прадстаўнікамі апазіцыі, якія трапілі ў палату прадстаўнікоў сёлета, сталі менавіта жанчыны? Давайте пачнем з Менску. Александра, як бы вы адказалі на гэтае відавочнае пытанне? Бачыце, пытанне відавочна, вы відавочна адразу задалі яго жанчыне, відаць таму, што мяркуецца, што, можа быць, я як жанчына ведаю лепш. Я вернуся да паласатых выбараў, нельга казаць пра іх адназначна, канешне, але прынамсі сітуацыя вельмі цікавая. За гэтым упершыню цікава назіраць, цікавыя людзі прыйшлі людзі новыя. Чаму жанчыны? Ёсць відавочная, канешне, адказ, і ён гучыць з усіх бакоў. Таму што жанчынамі лягчэй кіраваць, таму што іх лягчэй кантраляваць, таму што яны будуць падпарадковацца. Прычым гэтыя выказванні, яны гучаць не толькі з боку ўлады, і я думаю, што ёсць, канешне, калі ўлада абірала, каго пусціць у парламент, канешне, гэта было важным фактарам, як якраз такі гендэр, скажам, гэтых дэпутатак. Але і з боку апазіцыі, я думаю, што якраз такі і ТБМ, я думаю, што і АГП, абіраючы, робячы стаўку на менавіта гэтых асобаў, кіраваліся тым, што так, гэтыя кандыдаткі, гэтыя цяперашнія дэпутаткі, яны будуць больш кіраванымі і будуць больш прыслухоўвацца да голасу партыі, чым мужчыны. Віталь, тое ж самае пытанне да вас. Чым бы вы патлумачылі, што менавіта жанчыны сталі дэпутатамі, жанчыны, якіх звязваюць з дэмакратычнымі поглядамі і з палітычнай апазіцыяй?
Я в значной ступени погоджуся с Александрой и думаю, это больше не справа фактов, что вот женщины могут быть больше кированными, а это справа такого уражения и, может быть, агульной такой белорусской соправды веры в это и установки. Але я скажу, что, может быть, тут гендерный фактор имел значение в том смысле, что и Анисим, и Конопатская, яны, ну, не являлись до момента обрания, принамсі, вельми вядомыми и яркими политичными особами. Умовно скажем, у Анисим был старшыня ТБМ, так само на выборах Олег Трусов, якого не пропустили. У Объединенной Громадянской партии было шмат так само інших кандидатов, и мужчин, и женщин, яких не пропустили. И уявить, например, коли бы яна была Конопатская старшиней партии АГП, мне так само видовочно, что ее бы не пропустили. Пропустили достатково, ну, скажем, невядомых и негучных на гэты момент людей. Коли ж брать, умовно скажем, по гэтай же логике, ти была бы кандидаткой Светлана Алексеевич, не глядячи на все заслуги, ее, безумовно, не пропустили бы на занадто яркий кандидат, на самый яркий человек в Беларуси, вот, не глядячи на то, что женщина, и тут бы гендерный принцип не спрацевал в этом сенсе. Но еще заважу, что улада на этот раз не обещала докладный процент, але она его вытримала. 38 женщин сярод 110 депутатов Палаты представников, это та же самая третина, не 30, но приблизно 33%, докладно 30%. Третина, про якую калісьці сказаў Лукашенко на мінулых выборах, што у нас павінна быць траціна ў парламенце жанчыны. Зараз ён гэта не казаў публічна, але гэтая ж норма зноў-такі была выканана. Ну вот это меркаванне ў Менску. Юры, а на ваш погляд, это не жаночы твар беларускай палітыкі. Ён змяняецца са з'яўленнем гэтых двух жаночых імёнаў у спісе палаты прадстаўнікоў? Ну, паглядзім, што яны там скажуць, што як там яны сябе праявяць. Але вяртаючыся вот да тэмы, чаму гэтыя дзве жанчыны аказаліся, ну, калі дапусціць, што, скажам, на гэтых двух акругах раптам адбыліся свабодныя выбары, раптам адбыўся сумленны падлік, то такі вынік можна патлумачыць тым, што беларускі народ, беларусы дагэтуль ўсё ж такі напалоханыя падзеямі ва Украіне. І як бы выбіраюць жанчын, бо жанчына не асацыюецца з гвалтам, жанчына не асацыюецца з агрэсіяй, ну, ў масавай свядомасці, хаця жанчыны таксама бываюць агрэсіўныя. А калі, так бы мовіць, это вынік, ну, назавем его так, палітычнага мадэлявання беларускай улады, пра што шмат хто гаворыць, то тут я б звярнуў увагу на выступ Александра Лукашэнкі на выбарчым участку ў нядзелю. Калі ён сказаў, што, ведаеце, вот пра амерыканскія выбары, канешне, моцная Клінтан, але не гатовы амерыканскі народ да жанчыны прэзідэнта. І беларускі тым больш. Па тэксце я это прачытаў так, што беларускі народ не гатовы да жанчыны лідара. І таму, калі это залежала ад улады, то пры астатніх роўных, ну вот і як бы вылучылі тых людзей, якія паводле меркавання Александра Лукашэнкі, не толькі яго аднаго, ну, скажам так, меншыя здольныя быць лідарамі, чым мужчыны. Ну, а як гэта бачыцца ў Менску? Вы згодныя з Віталь Александра з аналізам Юры, што менавіта гэтым выбарам карысталася ўлада? Ну так, мне якраз такі думка Юры падаецца вельмі узважанай і якраз такі вельмі тонкай з аналізам выказвання менавіта Александра Лукашэнкі. Але я вот хацела б дадаць усё ж такі, што я вельмі спадзяюся, што абедзве гэтыя дэпутаткі цяпер ужо, яны скарыстаюцца вот такім стэрэатыпам, што ад жанчыны нічога не будуць чакаць і ўсё ж такі нанясуць нейкі ўдар па гэтай сістэме, як у парламенце, так і ў асяроддзі апазіцыі. Ну што ж, цікавае меркаванне. Віталь, вот вы ж толькі што на гэтым тыдні зрабілі інтэрв'ю з Ганнай Канапацкай. Як бы вы пракаментавалі погляд на тое, што это бяспечны выбар з пункту гледжання ўлады? Я бы с таким поглядом улады не погодился. Безумовно, мое першесное уражение, что гэта человек достатково валявы, гэта человек достатково амбицийны. И хотя подчас интервью она, ну, безумовно, была остомлена от гэтых бесконцых интервью, гэтай тягам некалькіх дзён, але вось нават на адлегласці я гэтые мотывы пачу. До того ж, ну, калі уже мы
падрабязна менавіта вывучаем канкрэтную асобу, можна сказаць, што яна ў палітыцы, а менавіта ў аб'яднанай грамадзянскай партыі, ў апазіцыйнай палітыцы з 95-го году, хаця зараз ёй усяго 39 гадоў, то бок з дастаткова, можна сказаць, юнага ўзросту. Яе тата вядомы бізнэсовец, і ён не толькі не спыніла яе ад палітыкі, а нават у пэўным сэнсе, як яна казала, падтрымлівала яе ва ўсім і менавіта ў палітычнай дзейнасці. То бок, мне здаецца, гэты чалавек дастаткова загартаваны і ў ёй схаваны, пакуль што магчыма схаваны, але мне здаецца даволі істотны патэнцыял палітычны. Ну што ж, сапраўды гэта на гэты момант ацэнкі, бо я бы все-таки пагадзіўся са словамі Юры, што адказ даюць на такія пытанні толькі дзеянні, а не словы. Это значыць пэўны час, калі некае гістарычнае дзейства можа пачацца, завершыцца, прынесці ці не прывесці да некага выніку. Чаму беларусы ходзяць галасаваць? Вось цікавы адказ на гэтае пытанне мы атрымалі, калі запыталіся на выбарчым участку ў Менску ў дзень галасавання. Давайте паглядзім. Нет, ни одного не знаем. Так что это просто вот пальцем ткнули и поголосовали, как всегда. Так на во что? На во что? Свой гражданский долг исполнили и пошли. А тебе даете вы кандидата Старовойтову? Нет, не ведаю. А Круглика? Тоже не ведаю. А Савченку? Тоже не ведаю. А пришли на выборы? Да. Сейчас всех узнаем. Нет. А Старовойтову? Нет. А Савченку? Нет. Але вы прыйшлі на выбары, так? Да. То бок вы не ведаеце кандыдатаў, але прыйшлі на выбары. Ну да, прыйшла. Каго з іх вы ведаеце тут прадстаўленых на гэтым выбарчым участку? Не ведаю. Але за кагосьці прагаласавалі? Ну за кагосьці прагаласавала. Не ведаючы нікога з іх? Ну, не ведаю, чи нікого з їх. Ми повинні щось зробити, правильно? Ми повинні якусь дію провести. Якщо ніхто нічого не буде робити, то нічого не буде. А там уже це не мені рішати. Вирішати кому? Господу Богу. За будучыню незалежнай Беларусі, здаецца, такі там постэр вісеў на гэтым выбарчым участку. Юры, вы як аналітык і назіральнік сачылі за ўсімі выбарамі, якія адбываліся ў незалежнай Беларусі, ад усіх мясцовых выбараў да парламенцкіх і прэзідэнцкіх. Вот тое, што мы пачулі толькі што. Это кульмінацыя, вот апофеоз, это 1984 год паводле Джорджа Орвела. Не, я па-першае, знаеце, гаварыць пра штосьці ў Беларусі, што вось это ёсць самае горшае, ніколі не варта, каб не сурочыць. Што будзе? Бо што будзе наперадзе, мы не ведаем. Можа быць значна горш, як паказвае досвід. Ну так, сапраўды, вось гэтыя адказы сведчаць пра тое, што выбары вырадзіліся фактычна ў рытуал, вырадзіліся ў тое, чым яны былі ў савецкія часы. Тады быў адзін кандыдат блоку камуністаў беспартыйных, зараз іх нібыто некалькі, але ў людзей ёсць адчуванне, што гэта не мае значэння па сутнасці, каго яны выберуць, і што гэта, ну, такі пэўны рытуал, пэўная як бы прысяга на вернасць сваёй дзяржаве, і пра гэта людзі гавораць, што гэта грамадзянскі доўг, мы як бы вот як спяванне гімна на алімпіядзе, да, спартсмены спяваюць. Да, спяваюць свой гімн сваёй краіны. Ну, вот нешта падобнае. Хаця, ведаеце, я не выключаю, мы ж вот як бы, можа, не рабілі такія апытанні. Я не выключаю, што якім-небудзь 90 нават 5-м ці 90-м годзе, калі частка грамадства, зразумела, была ўзрушаная, а частка вот так і паводзіла. Мы не ўлічваем, што людзі розныя. Мы всё-таки гаворым пра эвалюцыю, пра накірунак і тое, што рытуал, вы некалькі разоў пра гэта спрэчкі нема. Хаця, зразумела, умело это пераканаўча, асабліва мы тут не павінны забываць. Это Менск, это сталіца, это самы прасунуты як бы рэгіён, это самы палітызаваны рэгіён. І калі ён так адказвае, то можна ўявіць сабе, што адказваюць, што адказалі б людзі ў малой вёсцы, ў малым гарадку. Давайте спытаем. Александра, вось сярод падчас вашых падарожжаў вы бываеце ў Беларусі, ў розных месцах. Вы чулі ад каго-небудзь, што людзі кажуць, вот я пайду на выбары і дзеля чаго?
Я згодная з Юрам, што гэта рытуал і рытуал савецкі. Я ведаце, калі гэтае апытанне глядзела, мне я вот згадала, як калі я была маленькая, да нас у прыватны дом прыходзілі з такой вялікай чырвонай скрынкай, і туды бабуля і дзядуля закідвалі гэтыя вот лісткі галасавання за кагось з дэпутатаў, і ўжо тады там на пачатку 80-х, ці можа быць нават пры канцы 70-х, казалі мне: "Ай, усё адно гэта нічога не значыць". І вот прыблізна тое самае мы назіраем у 2016 годзе. Гэта сапраўды рытуал, але я б не сказала, што беларусы тут так ужо моцна адрозніваюцца ад усіх іншых. Я вот згадаю вынікі даследавання, якое недаўна было апублікавана пра каштоўнасці розных нацыяў, і ва ўсіх абсалютна людзей ва ўсім свеце на першым месцы стаіць сям'я, затым там свабодны час, можа быць праца, сябры, і палітыка абсалютна ва ўсіх краінах, абсалютна сярод усіх людзей на апошнім месцы. Іншая справа, што, канешне, ў якой-небудзь дэмакратычнай Еўропе чалавек, які прыходзіць на выбары, ён можа не ведаць свайго дэлегата, кандыдата, дэпутата, але ён ведае рух, які ён прадстаўляе. І галасуючы за кагосьці, ён галасуе за пэўны проста накірунак у палітыцы. Ён ведае, гэта прадказальна, ён ведае, як гэта будзе адбывацца. У нас усё ж такі людзі, якія прыходзяць галасаваць, яны збольшага галасуюць за ўладу. Яны не ведаюць гэтых дэпутатаў, кандыдатаў, але яны ведаюць, што, ну так, яны будуць выконваць тое, што будзе казаць ім дзеючая ўлада. Альбо наадварот, тых, хто прыходзіць галасаваць ужо мэтаскіравана за апазіцыйных кандыдатаў, таксама вот вельмі рэдка чую, што я прыйшоў там свядома прагаласаваць за ГП, я прыйшоў свядома прагаласаваць за БНФ ці там яшчэ за кагосьці. Людзі абіраюць з усяго спісу чалавека з апазіцыйнага руху і за яго галас просто таму, што яны супраць гэтай улады. Ці не прыходзяць і ці не галасуюць. Навошта парламент, калі ёсць прэзідэнт? Вось з такім канкрэтным ужо пытаннем мы звернуліся да Мінакова на Менскіх вуліцах. Адзін чалавек не может решить все проблемы. А парламент – это общее какое-то мнение, да? Мнение даже, наверное, всего народа, потому что мы же выбираем представителей в этот парламент. Ну, наверное, для помощи, по-моему, решения вопросов важных для государства. Я думаю, наверное, для этого. Ну, почему? Законопроекты необходимо принимать, необходимые. Ну, а президентская власть, она обязательно должна быть в стране. Ну як, треба ж кантраляваць і прэзідэнта, і другую ўладу, я думаю. Але я не ўдзельнічала. Должна ж быць какая-то альтернатива, ну чтобы было какое-то равновесие власти, я считаю. Так что обязательно должен быть парламент. Ці мае ён реальную сілу ў Беларусі? Ну, я думаю, у него ещё всё впереди. Обязательно надо. А на во што? А сам прэзідэнт может наделать столько дела, они хоть контролируют его. Ну, альтернативное мнение еще, так сказать. У президента свое мнение. Может быть, что-то новое предложит, может быть, что-то улучшение какие-то, замечания. А тимай наш парламент реальную силу? Я думаю, будет он. Май, маять. А вот на данный момент, ти ранее, ти мел он реальную силу все эти годы? Я думаю, президент наш прислушивался. Для того, чтобы поддержать президента, мол, каждый по-разному думает на этот вопрос. Ці мае наш парламент рэальную сілу? На данный момент нет. Чаму так адбылося? А потому что в правительстве сидят все пенсионеры и не хотят работать. Пускай их отправят немножко в колхозы, на пахотные работы, немножко посмотрят, как нужно работать, как люди пашут за копейки, а как они здесь жируют в Минске. Віталі, вось у мене до вас одразу два питання. Ну, що ви думаєте про ті відкази? По-друге, як би ви самі відказали на це питання? От навошто президенту парламент? Ну, про гэты адказы у мяне, як заўсёды, змешаныя пачуцці, і менавіта мы бачылі розныя тыпы адказаў. Адны людзі, ну, відавочна, дастаткова палітычна адукаваныя, падкаваныя, што называецца, яны ведаюць, для чаго патрэбны парламент у дэмакратычных краінах і Беларусі ў дадзеным выпадку, для чаго ім патрэбны. Ну, але разумеюць, што ў нас усё не зусім так. Іншыя людзі, скажам, не такія палітычна развітыя, але нават інстынктыўна яны правільна разумеюць ролю парламента
парламенту як ну некай супрацьвагі. Ну, от жыцці павінна так быць, каб не толькі адзін кіраўнік дзяржавы, як бы да яго не ставілі, сё вырашаў, а каб парламент быў сачыў, там сказана было, каб ён знаходзіў некія памылкі, каб ён падсказываў. Ці нават адна жанчына сказала, што мне здаецца, прэзідэнт прыслухоўваецца да парламенту, хаця это далёка ад беларускай рэчаіснасці, але такое ёсць уяўленне пра гэта ў людзей. І гэта даказвае, што ну, беларусы разумеюць, што ў нас павінна быць ну, всё як у людзей. Іншая справа, што яны не вельмі сочаць, што на самой справе гэта не працуе, гэтага няма, але вось такія уяўленні пра правільную палітычную сістэму ў іх ёсць, і яны дастаткова, ну, скажам, сусветныя, дастаткова такія еўрапейскія ў дадзеным выпадку. Іншая справа, што сапраўды гэтыя уяўленні не зусім адпавядаюць тым, што рэчаіснасці на самой справе. Юрый, вот вертаешься до этого пытания, трошки іншай пастановцы. Вот мы неяк с вами недавно говорили про эти выники выборов, вы сказали такую фразу, что парламент потребны Министерству замежных справов, а не президенту. Атрымала Министерство замежных справов, коли я вам так сформулюю, то, что хотела, то, что просила? Думаю, что да. Думаю, что да. Потому что, ведаете, вот мы уже переходим на, может, наступную тему про международные оценки этих выборов. Ну так, вот вядома, что назиральники ОБСЕ сказали, что выборы не свободные. Але яны сказали, что есть прогресс. Часам яны так говорили и раней. Але раней прогрэс быў такі, кшталту там большы доступ для да назірання, скажам, там большы некія магчымасці, скажам, для невідушчых выбаршчыкаў, то есть такія, ну, как бы невідавочны прагрэс. А тут вот быў было апазіцыянераў 0 у парламенце, стала 2. Ну, это как бы... Вот перед президентскими да. выпустили политичных да, изневольных. Да, это факт. Их не... это факт. Факт, это факт. И вот в этой ситуации я меркую, что да, вот, ну, по меньшей мере, коли некие люди на Заходе хотели после этих выборов зарабить кроки на сустрач официальному Минску, то зараз у них есть вот некая фактичная подстава. Не то, что там выборы, так бы мовить, там больше агитации стало свободы. Вот есть два депутата, два оппозиционных депутата. Так, зразумело, можно и таких кроков не робить, бо я еще раз повторяю, агульная выснова, это выборы не свободные. Але, коли казать про прогресс, то ён на видовоку. И я думаю, что ваша аналогия абсолютно верная. После того, как политвязни выпустили, белорусская система кардинально не изменилась. Але то вот было 6 заставалася, а стала 0. Александра, вось пасля наступны дзень пасля галасавання ў панядзелак на Кастрычніцкай плошчы, а потым на праспекце Незалежнасці ў Менску адбылася маніфестацыя пратэсту пад лозунгам «Патрабуем сапраўдных выбараў». Ну, меркаванне, што выбары былі несапраўдныя, мае не толькі тыя, хто выйшлі, а верагодна, даволі шмат людзей, і жыццё не самае простае, заробкі падаюць, беспрацоўе расце. Як вы патлумачылі, чаму на эту акцыю пратэста выйшлі толькі некалькі сотняў людзей, а не так, як, скажам, 6 гадоў таму ў снежні 2010-го? Я думаю, што адказ можа быць прыблізна такі самы, як адказ на пытанне, чаму ўвогуле людзі не выходзяць на выбарчыя ўчасткі. Гэта і недавер да парламенту, як да сапраўды дзейснага органу, які можа на нешта ўплываць. Гэта і няведанне гэтых дэпутатаў, кандыдатаў. Проста ну, няма каго абараняць людзям на гэтых маніфестацыях. І таксама, канешне, пэўная слабасць цяперашніх апазіцыйных палітычных лідараў, якія не здольныя заклікаць на любую акцыю, не важна на якую, выбары, не здольныя давесці да людзей сваю праўду пра тое, што выбары былі сапраўдныя ці не сапраўдныя. Вот гэтыя ўсе фактары, яны паўплывалі на тое, што людзей было мала. Ну і, канешне, як бы час таксама такі, лета, людзі карыстаюцца апошнімі цёплымі днямі і хочуць увогуле не думаць ні пра што кепскае, а толькі жыць сваім прыватным жыццём. Ну, все ж таки, это уже восень і панядзелак. Віталь, у нас яшчэ цёпла. Віталь, вось той заклік ці слоган, ці тлумачэнне, якое Мікола Статкевіч даваў, заклікаючы на эту акцыю, і Владзімір Некляеў. Годность, захаваць годность, показать, что мы годные, и вернуть вулицу у политичный дискурс. По-вашему, нечто удается, отбывается в этом накірунку?
Вот калі вы ў пытанні прапанавалі нам параўнаць гэта з 19 снежня 10 года, то я б сказаў так, што тут не трэба блытаць прэзідэнцкія катлеты і парламенцкія мухі. Я маю на ўвазе, што безумоўна гэта асобныя рэчы, і на прэзідэнцкія выбары людзі выйшлі ў тым ліку таму, што яны бачылі, ці ось лякім разі ў іх была такая ілюзія, такое ўяўленне, што яны, іхні выхад можа нешта змініць, можа на нешта паўплываць. Таму і сабралася 50 тысяч, хаця, нагадаю, і тады вельмі скептычна многія палітычныя лідары былі настроены на контаго, ці выйдуць людзі. І яны нечакана для многіх выйшлі ў такой колькасці, паколькі яны верылі, што менавіта гэты дзень можа нешта змініць. Гэта прэзідэнцкія выбары, гэта больш важна. Зараз, з 11-12 верасня, безумоўна, такога ўяўлення, разумення, такой веры не было, і тое, што адбылося на гэтай акцыі, гэта было ўжо слова тое самае, якое мы ўжо некалькі разоў ўжывалі, рытуал. Гэта была рытуальная апазіцыйная акцыя, якая все разумелі, што нічога не зменіць, ні на што не паўплывае, і просто для многіх людзей сапраўды гэта пытанне, ну, годнасці, пытанне, што я не магу не выйсці, пытанне маральнага выбару, але без всялякіх наступстваў, без веры, без нейкай перспектывы, без нейкага канкрэтнага палітычнага сэнсу. Тады людзі выходзяць толькі вот менавіта з такой мэтай праявіць свой маральны выбар. А калі мэта становіцца трошкі больш шырокай, калі рэальна з'яўляецца магчымасць паўплываць на палітыку, як было ў нулявыя гады маршы свабоды, якія магчыма спынілі далейшую інтэграцыю Беларусі і Расіі, як было ў 10-м годзе, тады сапраўды людзей выходзіць больш. Менавіта, паўтаруся, калі яны бачаць перспектыву, калі яны бачаць сэнс у гэтай акцыі. Ну што ж, у Беларусі ёсць яшчэ адна тэрыторыя, дзе актыўнасць не толькі, ну, не спадае з-за таго, што цёпла і лета, а толькі расце. Гэта тэрыторыя інтэрнэту. Улоў беларускага сеціва, што хвалявала Байнет на гэтым тыдні. Вітаю! Сёння я вам раскажу ўсё, што вы павінны ведаць пра беларускія выбары паводле Байнету. І пачнем мы з агітацыі. Менавіта так выглядае агітацыя ў цэнтральнай акрузе Менску, дзе, дарэчы, зарэгістраваны і Александр Лукашэнка. Ведаеце, канкрэтна гэтыя спевы паўплывалі на выбарцаў, але рэкорд яўкі на датэрміновае галасаванне пабіты. Узрушаны навіной карыстальнік Байнету піша. ЦВК галоўнае цяпер своечасова спыніцца, каб яўка не перавысіла 100%. Казёл і выбары. І гэта не тое, што вы падумалі. Беларускі фатограф Алексей Сталяроў апублікаваў серыю фотаздымкаў пра выбары ў беларускай вёсцы. ЦВК пакуль гэты інцыдэнт не пракаментаваў. Ну што, тыя, хто прагаласаваў, зможаце згадаць прозвішча, за каго голас аддалі? Кажу вам больш беламова. Некаторыя нават не памятаюць, куды яны абіралі кандыдатаў. Гэты выбары праводзяцца куды? В палату, там прадпрыніманне, не знаю, як на беларускам сказаць. Па-руску. В палату, нацыянальную палату, там куда там. А вось яшчэ адзін цікавы факт. Ніхто не ведае, што на сваім выбарчым участку кіраўнік дзяржавы прагаласаваў адразу за 110 кандыдатаў. Нечакана, але ўпершыню за 12 год дэпутацкія мандаты атрымалі две прадстаўніцы ад апазіцыі. Кандыдатка АДГП заявіла, што пойдзе ў палату прадстаўнікоў з лёзунгам «мільён працоўных месцаў». Лічба дня – 999 999. Столькі працоўных месцаў засталося стварыць аб'яднанай грамадзянскай партыі. На гэтым абмеркаванне выбараў скончана. І сапраўды, што абмяркоўваць, калі цікавасць і чарга, паперашкі, гарэлку і бульбу на выбарчых участках значна большая, чым цікавасць да выбарчых стэндаў і урн.
гэта быў улоў беларускага сеціва і з вамі была Юля Коцкая. Не раз сёння падчас абмеркавання выбараў ўжывалася слова рытуалы. Рытуалы – это форма, часам пустая форма, але тым не менш, якую можна запоўніць. На завершэнне нашай праграмы фрагмент перадачы Ганны Соусь «Пасля СССР. 25 гадоў незалежнасці». Галасы беларускіх бацькоў-заснавальнікаў, тых, хто спрычыніўся да стварэння Рэспублікі Беларусь. Сёння Зенон Пазняк, які 25 гадоў таму быў кіраўніком Беларускага народнага фронту і лідарам апазіцыі ў Вярхоўным Савеце Беларусі. Ці не маглі бы вы адным сказам працягнуць знакамітае эсэ Владзіміра Арлова «Незалежнасць»? Гэта? Гэта, калі ты у сваёй краіне заходзіш у любую установу і з табой гавораць па-беларуску. Вот гэта ёсць незалежнасць. А калі гэтага няма, значыць, не ўсё добра ў нашым каралеўстве. Як вы мяркуеце, от калі вяртацца да падзеяў 25-гадовай даўніны, ці магло б быць інакш, ці мог бы Савецкі Саюз існаваць і сёння? Савецкі Саюз, такі як ён быў, сёння ўжо існаваць не мог. Ён існуе ў цяперашнім стане. Таму што тое, што адбылося ў 91-м годзе, гэта быў паўраспад. І гэты паўраспад працягваецца сёння і будзе працягвацца, пакуль будзе існаваць Расія, пакуль будзе існаваць гэты усечаны Савецкі Саюз. Іншая справа, што калі б так склалася, што не быў бы Ельцін, не здарыўся б гэты канфлікт, то той Саюз мог бы яшчэ праіснаваць гадоў 10, але скончылася б гэта вялікай вайной і вялікай крывёй. Так што той варыянт паўраспаду, які адбыўся, гэта якраз быў варыянт лепш. Цягам гэтых 25 гадоў неаднаразова ад розных людзей даводзілася чуць, што, маўляў, беларусы не здабылі, а атрымалі незалежнасць, што незалежнасць звалілася з неба, што беларусы не былі гатовыя, не саспелі самі да незалежнасці. Дык незалежнасць была заваяваная, ці звалілася на галаву? Ці мае гэта значэнне сёння? Ведаеце, гэта вельмі такая простая псіхалагічная з'ява, нават, я б сказаў, бытавая з'ява. Справа ў тым, што незалежнасць давалася вельмі цяжка. Людзі працавалі, кажуць, да сёмого поту. Гэта вельмі была жорсткая барацьба, яна была прафесійная. Мы правялі яе, я лічу, на добрым узроўні, бо ёсць вынік, мы дасягнулі. І незалежнасць – гэта ёсць вынік працы нашых пакаленняў, гэта вынік працы народа, які падтрымаў наш на плошчах усюды, і вынік працы нашай апазіцыі, нашого фронта, якія аказаліся ў патрэбны час, у патрэбным месцы і мелі рацыю ў галаве. Незалежная дзяржава важней, чым улада. От 22 гады антыбеларуская ўлада нішчаць усё, нішчаць школы, кажуць, аплёўваюць нашу гісторыю, а Беларусь жыве, моладзь расце. Незалежнасць ёсць, дзяржава дае матрыцу для развіцця нацыі, а не ўлада. І калі ёсць дзяржава, будзе і ўлада. І от цяпер мы бачым, што пры гэтым шалёным рэжыме, тым не менш, Беларусь расце, расце новая беларуская нацыя. Я ўжо не раз пра гэта казаў. І ніякі Лукашэнка, ніякі рэжым нічога ўжо не зробіць. Таму самая важная наша каштоўнасць, наша дзяржава, наша незалежнасць, яна была дасягнутая. І гэты цуд адбыўся, ён не ўпаў з неба. Гэты цуд быў зроблены людзьмі, холодным розумам і гарачым сэрцам. Вот гэта трэба даследаваць. Двадцаць пяць гадоў Беларусь незалежная.
апошнія чвэрць стагоддзя сведчыць, што незалежнасць і дэмакратыя не сінонімы. А хутчэй два берагі гістарычнага часу, і ад абодвух залежыць цячэнне жыцця. Такі кантэкст тых падзеяў, пра якія мы разам з Юрыем Дракахрустам, Александрай Дынько і Віталём Цыганковым думаем, спрачаемся, шукаем адказы разам.